гляжу, дом горит этот, а они втроем, три партизаны так называемые, ее толкают в этот дом. Она лежала на руках младшего, девочку младшую. Но она не так ее сжала, что они хотели ее отнять от нее, но она не давала. И они прямо с этой девочкой, с этой прямо в огонь, в дом горящий. И эту женщину суцельная текла. Це страшна трагедія відбулася ранком напередодні католицького Великодня. І саме це рог вёскі Дражна увесь час лічыўся каталіцкім. Людзі рыхтаваліся сустрэць свята. І ў гэты час распачалася страляніна. Кожны з жыхароў, з тых сведкаў, якія засталіся, по-свойму бачу, бо знаходзяцца ў розных канцах этой вёскі. Мать разбудила, говорит, горит все, стреляют. И мы выбежали, пацаны. Это у нас было 4 брата, сестра и я. Вот. Мы выбежали в огород свой, потому что уже начало гореть. А они трассирующими пулями там по домам стреляли, шум такой был. У гэты ранак бездарна, абсалютна незгодна з вайсковымі правіламі і традыцыямі пачаўся штурм вёскі. Сама вёска ў цэнтры была вельмі ўмацаванай, тут знаходзіліся паліцэйскія дзоты, уся фартыфікацыя была выканана ў адпаведнасці з нямецкай традыцыяй. Тут знаходзіліся кулямёты, тут знаходзіліся мінамёты. Штурмаваць такую вёску нават рэгулярнай частцы было безвынікова. Але партызаны другой мінскай партызанскай брыгады, паколькі яны не вызначаліся ні дысцыплінай, ні храбрасцю, яны і гэты штурм пачалі бездарна. Тут вот у тым лясочку знаходзіліся дзве гарматы, дзве пушкі, 45-кі. Яны роўна ў назначаны тэрмін у 4 гадзіны раніцы пачалі абстрэльваць вёску. Снарады да вёскі не далеталі. У гэты час паліцэйскія занялі абарончыя ўмацаванні. Безумоўна, што частка паліцэйскіх где-то начавала ў хатах, это прынята, это ж служба. Пасля таго, як гарматы адстралялі, партызаны яшчэ не ведалі, што рабіць. Кожны з атрадаў не прыйшоў у вызначаны тэрмін. Калі ж па стрэлу ракеты пачаўся штурм, то высветлілася, што штурмаваць вёску ўжо позна, таму што паліцэйскія занялі ўмацаванні, это безвынікова. Усё-такі штурм пачалі. Паклалі шмат людзей, а справаздачу трэба было трымаць. Таму, згодна з загадам нумар 35 камандзіра партызанскай бригады,
5-й габрэйскі партызанскі атрад імя Кутузова пачаў паліць вёску, той вот рог, які называецца Застенка. Думаю, погляжу, где ж мать. Отвернулся, поглядел, а ее уже положили. Она бежала в сарай выпустить корову, единственную кормилицу. Ее свалили, ее уже порезанная вся. Я посмотрел, там мне страшно стало. А я сестра старшего, 22-го года рождения. Она пионервожатой работала. А рука-то, погляди, что маме зарабили уже. Говорит, уже зарезали, говорю. Она приподнялась, а в это время это был этот самый, сам комбриг, этот Иванов. Он уже нацелился на нее, забор еще не горел, забора 10-зарядной этой винтовку нацелился. Как только поднялась она, так он ей прямо в грудь выстрелил. Она и упала. Может быть, и мать. Может быть, и мать. Маму забили, сестру забили, брата еще старшего, 16 лет ему было. Расстреляли и бросили в этот канаву. Ему расстреляли прямо в висок разрывной пулей. А рядом дом с следующей стороны. Там окровавленная уже лежала соседка. Один сын погиб на фронте ее, это Гриневич. А второй сын был еще служил в армии. Он был секретарем, то есть редактором газеты Стародорожской. Вот. А когда началась война, они успели смотаться. Вот. И он прошел всю войну. На жаль, пасля таго, як это здарылася, была прынята адзіна правільная версія, што у вёсцы былі забіты паліцэйскія, у колькасці, кожны раз лічба новая ў розных партызанскіх дакументах, але ў кнізе памяць Стародорожскага района это 400 чалавек. Вось я і пытаюся, дзе тыя 400 чалавек, а это 3 роты солдат, это у час баявых дзеянняў сводкі по Інформбюро сказалі об этом. Дзе тыя 400 чалавек, якіх забілі партызаны, дзе яны пахаваны? Ну, пытання на это адказу няма. А 25 чалавек, которых забілі, яны ляжаць на этих могілках, можна паглядзець, ёсць тут даты, ёсць прозвішчы. А я в канаву лег и уже лежал, видел, как они уже уходили. Скот забрали, кто выпустил. Вот. И это самое. Вот их героизм, весь их героизм, бандитизм, понимаете. Расстреливали, когда обратно уходили, так отряд Лапидуса, Кутузов отряд, чистку делали. Расстреливали кого еще там, или добивали, кто еще живой был, понимаете, с мирных жителей. Как раз насупраць знаходзіцца помнік з вельмі незразумелым надпісам, тому что написано, что тут загинули красноармейцы. Не ў час наступлення немцаў, не ў час наступлення Чырвонай арміі ніякіх баёў у раёне Дражна не вялося. Таму там знаходзяцца толькі загінуўшыя партызаны.
Причым прозвішчы іх уже даўно вядомыя. Іх трэба даўно выбіць там, каб это было сапраўды годна ў адносінах да іх памяці. Людзі не вінаваты, яны штурмальны, яны выконвалі загад. Дарога падзяліла і тых, которые забівалі, і забітых, которые тут. Благословенный Ты, Господи, научи меня Твоим заповедам. Бор святых, нашу криницу життя и двери раскрия. Хай я найду дорогу туды по спокаяние, заблудная овечкая, как лишь меня снова, Господи, избавляй. Святый Боже, святый моцный, святый несвиротный, помилуй нас. Дай слава Отцу и Сыну и Святому Духу, всяк верный час и веки вечные. Благословенный Ты, Господи, научи меня Твоим заповедам. Благословенный славы Твоей, Отче пораненный Украинами, смилуйся на славе Гэтая вайна, другая сусветная, так, яна была вельмі страшная. Такія вёскі, як Дражна, ёсць практычна ў любым раёне Беларусі. Чаму? Таму што ішла сапраўдная вайна, і падчас гэтай вайны рабіла зусім не так, як паказваюць в кіно. Засталася яшчэ камуністычная традыцыя, таму што в Савецкім Саюзе адзінае, на што камуністы заўсёды апіраліся, гэта на апошнюю вайну, што яны выйгралі ў нацыстаў. По сённяшняй версіі беларускай гісторыі, так, савецкія партызаны, камуністы, это вельмі добрыя, файныя людзі, як яны маглі мардаваць, забіваць мірнае насельніцтва. Хаця, натуральна, такія факты былі, і частка партызанскіх аддзелаў это былі наогул бандитскія аддзелы. Это все ведаюць, люди сталого взрослого. Говорил я много раз, я обращался в эти в КГБ, в эти партийные органы. Дело в том, что они же написали, что этих людей убили эти немцы и полицаи. Понимаете, какую? Вот что делали. И тут все было сделано так, чтобы никуда абсолютно никаких, даже ответов не было. Или напишут, факт не подтвердился, понимаете? Это же просто писал много раз. Вот потом я уже думаю, доживаю. Люди же должны знать правду. Вот. Я обратился уже в редакцию «Звезды», вот в Хурсик. И он уже по этим архивным документам все там раскрыл, понимаете? Сказал правду. Па сведчанню мясцовых жыхароў, это крыж не прастаяў і 2 дзён. Ноччу ён быў трактарам выцягнуты і ноччу ж адвезены ў суседнюю вёску Залужжа, дзе да сённяшняга часу і знаходзіцца. Меня арыштавалі, калі я прыйшоў на суд над адним з лідераў прадпрымальнікам Сергеем Прысукевичем. На вялікі жаль, я его нават не побачыў. Меня абсолютно незаконно захапілі і завезли в старые дороги. Там разыгралі камедзію под назвай «Суд» і далі 15 суток. Акрамя мяне пасля быў затрыманы Віктор Хурсік, таксама ён адседзеў 15 суток. Гэта аўтар кнігі якраз пра Дражну, пра дражнінскую трагедыю.
Практично его и посадили, так, за то, что он эту книгу написал, коли вдуматься. О, и окромя того, еще 2 человека было штрафовано. За удел как раз в том, что был усталеванный освещенный крыша. Потім поглядим. Мое духовное кредо сказаць праўду пра тое, што як адбывалася, супала з тым, што сведка трагедыі Нікалай Іванович Пятроўскі звярнуўся да мяне з просьбай дапамагчы ў расследаванні этой трагедыі. Удалося мне выпадкова трапіць у Нацыянальны архіў Беларусі, адшукаць справы па другой мінскай партызанскай брыгадзе, і сярод іх, сярод тых дакументаў, асабіста ўдаставерыцца ў тым, што вёска была спаленая. Дарэчы, пасля таго, як яна была спаленая, это ўжо пачалося лета 43-го года, кіраўнікі партызанскай брыгады і атрада Кутузова выклікаліся ў Маскву на допыты. І пасля таго, як сапраўды, відаць, кіраўніцтва партызанскай руху удаставерылася, што вёска спалена, была прынята адзіна афіцыяльная версія, лічыць эту вёску паліцэйскай. Забіты былі выключна паліцейскія, ніякіх мірных жыхароў не забіта было. Ну, вот таким чином. Нету никакой правды абсолютно, никакой вот в этом плане они. Их же должны были судить, понимаете, судить за все преступления, так же, как и немцев, и тех же, допустим, полицаев, которые заслужили это. А тут все, даже сейчас скрывают все, правду. Для белорусской нации, на великий жаль, так, эта война не закончилась. Сённяшнія ўлады адмаўляюць не толькі факты злачынству савецкіх партызанаў, яны нават адмаўляюць сталінскай рэпрэсіі. Яны адмаўляюць наогул камуністычнай рэпрэсіі. І гэта не выпадкова, тому што генезіс сённяшняй улады, ён зразумела які. При сённяшняй уладзе, ці уладзе, которая будзе бунтавацца на падобных прынцыпах, як сённяшняя, так, гэтая вайна будзе бясконцай. Яе даўно трэба было закончыць, даўно ушанаваць памяць всех, хто палёг. І проста любая нацыя, в тым ліку і беларуская, мае права на правдзівую гісторыю. Вось гэта найбольш актуальна. Нашай нацыі проста трэба правдзівая гісторыя. И там, вот, пошли, там еще есть.